Прывітанне, Кацярына Раецкая, Дзяніс Дудзінскі і раніца з Белсатам вітаюць вас у новым дні. Сёння адзначаецца свята бубначоў і дзень аповеду гісторыю пра летнія падарожжы, калі яны былі. Бубначы – гэта тыя, хто барабаніць. Будзем барабаніць, будзем успамінаць летнія падарожжы, але спачатку раскажам, што вас чакае зусім хутка. Калекцыю карцінаў Віктара Бабарыкі прададуць з маладка. Разгледзім будучыя лоты. Ёсць ідэя, але няма грошай. Бізнес-анёл падкажа, як зарабіць мільёны. Чакаем эксперта ў нашай студыі. Асабістая справа. Каму патэлефануе Андрэй Павук у новым сезоне і пры чым тут прайд-парад? Хутка дазнаемся. А яшчэ абавязкова сёння праанансуем цэлую кіпу новых праектаў Белсату і ўспомнім самыя гучныя беларускія стартапы. Дарэчы, а якія айчынныя стартапы здзівілі вас за апошні час? Прымаем любыя адказы ад Панда-Дог да друкарні з Карыны, напрыклад. Калі хто нешта пачынае, вось гэта ёсць стартап. Пакідаць каментары можна ў YouTube-канале Белсат Лайф. Дарэчы, напішыце, калі ласка, зараз, што нас бачна, што вы нас слухаеце і што добра слыхаць. І на нашых старонках таксама пішыце, ў Фейсбуку, Аднакласніках і ў Інстаграме пішыце, бо там же нашыя фотаздымачкі, дзе мы вітаем вас раніцай. Вось. А вітай яшчэ раз. Вітаем вас раніцай. Ача-ча. Ну а цяпер да тэмы, ад якой падгараем. Скажам так, днямі сталася вядома, што калекцыю карцінаў Віктара Бабарыкі прададуць на аўкцыёне. Улады пачалі распродаж мастацкай калекцыі Віктара Бабарыкі. На аўкцыён выставілі 19 карцін з прыватнай калекцыі былога кіраўніка Белгазпрамбанку і цяперашняга палітвязня. Агульная стартавая сума ўсіх лотаў складае 344 тысячы рублёў. Таргі прызначаныя на 8 кастрычніка. Самыя танныя лоты – 5 гравюр канца 19 стагоддзя з брытанскага выдання Old and New London. Кожная ацэненая ў 165 рублёў. Самы дарагі лот – карціна «Арлікін» французска-польскага мастака Еўгена Зака. Яе стартавая цана – амаль 100 тысяч. Іншы твор гэтага ж аўтара – «Букет кветак» ацэнены ў 66 тысяч рублёў. Пейзаж Михаіла Кікойна выстаўлены за 56 тысяч, а ягоныя ж яблыні амаль за 50. Ёсць у пераліку і твор мастака парыжскай школы з Беларусі Осіпа Любіча. Ягоная карціна «Тэатральная ложа», напісаная каля 1925 года, ацэненая ў амаль 20 тысяч. Паводле экспертаў, гэтыя творы паходзяць з асабістай калекцыі Бабарыкі. На пачатку 2010-х ён пачаў збіраць працы мастакоў, звязаных з Беларуссю, ад Шагала і Суціна да менш вядомых аўтараў. З гэтага вырас вялікі культурніцкі праект, мэтай якога было вярнуць страчанае мастацтва на радзіму. Аднак у 2020 годзе дзяржава канфіскавала карпаратыўную калекцыю Белгазпрамбанку з больш як 150 твораў як рэчавыя доказы ў справе супраць банкіра. Каманда Бабарыкі ўжо заявіла, продаж гэтых карцін можа стаць непапраўнай стратай для беларускай культуры, бо ўвесь яго мецэнацкі праект быў скіраваны менавіта на тое, каб захоўваць і вяртаць нацыянальныя мастацкія каштоўнасці. Як каманда Віктара Бабарыкі сустрэла навіны аб продажы ягонай калекцыі? Ці можна неяк выратаваць карціны? Што вядома пра сённяшні стан Віктара Дмітровіча і Машы Калеснікавай? Спытаем у прэс-сакратаря каманды Віктара Бабарыкі, медыа-менеджера Глеба Германчука. Вітаем. Глеб, вітаем. Доброе утро. Калі, як вы дазналіся аб тым, што калекцыю карцінаў Віктара Бабарыкі выставілі на аўкцыён? Ну, к сожалению, все новости, которые приходят сейчас, как уже 2 года подряд, мы узнаем тоже из средств массовой информации. И многие из ваших коллег и наших коллег, естественно, об этом написали, кто уже увидел это. Это были провладные сродки, так? Нет, это было не провладные сродки. Первая статья появилась на «Зеркало», где непосредственно наши коллеги увидели на непосредственно вот электронном аукционе картины из личной коллекции Виктора Дмитриевича. Ну и, в принципе, стало понятно, что штраф, который был назначен в результате дела, которого осудили Виктора Дмитриевича на 14 лет,
лет. Он был достаточно большой. Мы уже увидели, когда продали с аукциона его машину, земельный участок, часы. И теперь вот непосредственно коллекция картин очень значимых. Все мы знаем арт Беларуси. И вот непосредственно коллекция Виктора Дмитриевича, которая, конечно же, тоже собиралась им лично как художники Парижской школы, его любимые, все те, которые мы знаем благодаря арт Беларуси. Ну и вот продолжение, мы их видим на аукционе. И, к сожалению, вот этот риск, что мы их можем потерять, что, в принципе, правила этого аукциона, они подразумевают то, что в нем могут быть участвовать кто угодно со всего мира. Там очень простая регистрация. И вот с этого... Но только замежники так само. Ну, естественно. Там очень простая регистрация. Там это электронные аукционы. Ты, в принципе, можешь зайти тут, зарегистрироваться, сделать первоначальный взнос, и уже вот 8 октября поучаствовать и купить что-то из лотов, которые, имущество, которое принадлежало Виктору Дмитриевичу. Атрымліваецца, што гэтыя карціны могуць паехаць за мяжу. Любы край. В Беларуси, у любых краев. Ну, лучше, если они поедут, например, в Европу, нежели они поедут никуда восточнее. Да. Зразумела. Але, глядзі, нема такога ўяўлення там у ўладаў ці ў Міністэрства культуры, я не ведаю, аховы каштоўнасцяў, што гэта ж таксама творы, якія прывезлі, якія маюць кошты, якія маюць быць у Беларусі, бо іх, ну, калі што, выставляць таксама можна ў галерэях, у музеях. Як ты лічыш, яны палічылі, што вось там тыя карціны і там ёсць яшчэ, мне падаецца, алоўкам. Так, там есть гравюры, непосредственно, которые меньшая стоимость, а есть непосредственно вот уроженцы Беларуси, которые причастны к Парижской школе. То есть яны палічылі, што яны не так шмат каштуюць, каб висеть у музеі і у галерэі, ці як? Вот я не мне вот кажется, что, например, что те, кто сейчас занимается непосредственно, этот аукцион непосредственно, он занимается вот именно арестованным имуществом, сбытом вот этого вот. Первое, что тут стоит, наверное, какой-то денежный вопрос. Я на самом деле... Потребные гроши. Да, как человек, который еще до 2020 года также занимался непосредственно коммерческими проектами, мы с Виктором Дмитриевичем непосредственно именно с Белгоспромбанком открывали, помогали вот знаменитую скульптуру Осипа Цапкина у Белгоспромбанка, носитель даров, скажем, и встретил ее также в Монте-Карло, в Монако, около Океанариума, второй экземпляр этой, и я удивился, что вот на районе вблиз спортивной кунцевщины теперь есть произведение искусства, и люди могут прийти на него посмотреть. И я, насколько я занимался пиаром именно этого ивента, и вот предлагал бы государственным медиа, а вот возьмите вот такой инфоповод прекрасный, давайте расскажем. И, к моему удивлению, то есть реакция была там статуя какого-нибудь или монумент пожарного в новой пожарной станции какого-то. Это стоил, да, резонанс, а вот непосредственно такие вот произведения. И вот отсюда я могу сделать вывод, что какая-то культурная ценность вот этих вещей, к сожалению, людям, которые вот как-то занимаются этим, они не способны, наверное, оценить. Ірыны Дрыгі. Гэтым займаюцца Ірыны Дрыгі. Краіна Ірын Дрыг. Там зразумела, я паглядзела, там ёсць графічныя творы, якія алоўкам зроблены. Ну, тут што? Ты там аглядаеш. Тут што у нас? Тут у нас нейкі клоун. Ну так, клоун, да, больш весёлы, добра. Тут у нас гледачы ў ложы тэатральных, гэта нешта, ну, прыгожа. Жанчына са складзенымі рукамі. Так, а тут у нас алоўкам. Алоўкам гэта не прадаем. Не, гэта более из Лондона. Зачем нам из Лондона? Нас что-то висеть будет в Минске. Насамрэч, гэта вельмі больно, але, мабыць, ёсць нейкія крокі, мабыць, мы зараз гэтую ідэю, ці, мабыць, ужо у каманд Віктора Бабарыкі ёсць ідэя, мабыць, нейкія мецэнаты, інвестары з такія, ну, нашых поглядаў, ці не нашых поглядаў, але у якіх ёсць грошы, якія жывуць у Еўропе, ці ў Злучаных Штатах, могуць набыць іх, каб яны не звезлі іх у Расію, напрыклад. Это прекрасная идея. На самом деле у нас не было какой-то такой мысли, что мы можем делать. Но, однако, наверное, я призываю тех, кто близок и знает Виктора Дмитриевича. Вот, например, много инициатив, которые сейчас занимаются поиском белорусского следа в виде книг и чего-то еще. Также Мальдис и многие-многие инициативы, которые хотя бы могут организовать и помочь, как это можно сделать. Потому что, ну, я бы, например, хотел себе, например, гравюру Виктора Дмитриевича, вот, издание Старого Лондона 19 века. Это прекрасно, мне кажется, иметь как
такой-то в коллекции. Я призываю всех... Там есть творы такие досяжные по грошах, 600 гравюры рублей непосредственно, белорусских. которые, которые так. можно организовать. Помимо этого, я думаю, что еще у нас есть краудфандинг, можно быть как-то коллективно Вось. организовать кампанию, которая бы могла... Музей ёсць, Да. які мог бы гэта ўсё размесціць. Глядзіце. А гэта ж онлайн-аукцыён будзе. Да. И регистрация будет непосредственно. Ты заходишь на сайт. И, недвижимое имущество, согласно правилам этого аукциона, может продаваться только онлайн. И там вот к 8 октября есть месяц, наверное, придумать какую-то кампанию и привлечь А дополнительно. про дастаўку, як яны, вось я не паглядзела, яны Ну, чаму не? прысылаюць? Так, зразумела. Ну, Ці трэба прыехаць і забраць? Не, у губопіку. У губазіку забраць адразу. Не, ну, дасылаюць, зразумела. Вось не смешна. Апдейт пра Віктара Дмітрыча. Што вядома ёсць пра ці ягоны стан зараз? Што ён робіць? Я нагадаю, што шмат часу ён быў у рэжыме інкамунікада, калі у нас няма звестак, у СМІ няма звестак, у родных няма звестак, і таксама ніякай інфармацыі не даходзіць да яго. Якія ўмовы ўтрымання зараз у яго? Ну, все то же, что вы знаете, я думаю, телезрители тоже знают, что если что-то появляется Виктора Дмитриевича, действительно резонансная очень новость, потому что Виктор Дмитриевич до сих пор остается одним из самых популярных там, политических деятелей, видных культурных деятелей и вообще известная личность. Последнее вот то, что нам известно, это по вот обращению его после того, как появилось в канале Протасевича о том, что о его состоянии непосредственно. Он выглядел, наверное, похудевший, как и все, к сожалению, политзаключенные, однако его вот эта интеллигентная манера, его дружелюбность, его привет, его внучки, его дочки нам подсказали, что с ним все в порядке. А все мы помним ужасную историю 23 года апреля, когда мы потеряли с ним связь и пришли данные с хирургического отделения там, той областной больницы, где он находился с подозрением на очень страшный диагноз. Поэтому мы были рады видеть, и вот это та информация пока до сих пор остается. Ровно как и Марии Колесниковой, кстати, которая вот сегодня... Так, Якія што з ёй? ёсць пра яе нейкія яшчэ звесткі, акрамя... Ну, нагадаем таксама, што быў адзін гэты здымак пасля рэжыму інкамунікада, калі яна з бацькам так сустракалася. И на этом... Да. И до сих пор нам известно, что никаких прошений они не подписывали, и они до сих пор остаются вот в этой ситуации. Ну, мы очень надеемся, судя по последним сообщениям от наших американских друзей, что наступит тот момент, наверное, когда вот эти оставшиеся 1300-1500 политзаключенных... Ты веришь в это? Безусловно, на самом деле в рамках нашей команды Татьяна Хомич, сестра Марии Колесниковой, также Илья Солей, Иван Кравцов и остальные наши коллеги проводят международную также работу, встречают также с международными коллегами, в том числе и американскими. А ты можешь распавесці вот падрабязней, бо гэта так, ну, збоку гэта выглядае, усе дэмакратычныя актывісты, лідары ездзяць і, ну, так, хтосьці з кімсьці працуе, але вы атрымліваеце адказы, напрыклад, так, мы там, ну, я не ведаю, дзярждзепартамент ці там нейкая камісія, мы вось бярэмся, напрыклад, за Марыю Калеснікаву і будзем яе імя прасоўваць. Напрыклад, як гэты Саймон Шустер, які браў інтэрв'ю ў Лукашэнкі, ён заўсёды нагадваў пра Марыю. А вось Марыя Калеснікава, а Калеснікава Марыя, а вось тут у бок вы маглі бы адпусціць Марыю Калеснікаву, гэта выглядае нібыта праца, якую там Тацяна Хоміч, ці, ну, я не ведаю, мабыць, гэта там нейкія іншыя актары зрабілі, каб гэта імя было заўсёды на павестцы. І яшчэ трэба нагадаць, што месяц таму, прыкладна месяц таму, амерыканскі прэзідэнт Дональд Трамп заявіў, што ён дамовіўся з Александром Лукашэнкам аб тым, што 1300 палітзняволеных... Он учора зрабіў апдейт. 1400. Уже 1500. Мне падабаецца, што расце гэтая колькасць, але, ну, хацелось бы, каб гэта ён ляпнуў, ці насамрэч? Распавядзі, як ідзе гэта? Я не думаю, согласно вот этому тексту, который действительно ты вспомнила вчера, то есть Трамп, к сожалению, называет Лукашенко президентом, однако он называет всех остальных политических заключенных
заключенных все-таки заложниками. Он и не обобщает какие-то имена конкретно, он говорит целыми числами, и поэтому мы верим, что там не будет каких-то исключений. Я понимаю, что для действующей власти Мария Колесникова это такой большой пример, и, в принципе, можно назвать как кость в горле таким не очень корректным названием, но, в принципе, символ, то, что говорят американцы, то, что говорит Трамп в нынешней ситуации, он говорит про конкретное число политзаключенных в 1500. Есть уже какие-то ответ того же Лукашенко на то, что мы не собираемся выпускать тех, кто там условно жег машины, жег покрышки. Если вы их хотите забрать, то, пожалуйста, забирайте к себе, и как-то, наверное, контакт будет. Но если на таком уровне произносятся такие слова, вернемся немножко на шаг назад, все политические акторы и с нашей стороны, и с других демократических сил проводят очень большую работу. Когда они встречаются на уровне премьер-министра, министра или просто посольства, всем рассказывают обычно апдейты. Наша задача им рассказывать апдейты. У них нет информации. Наши источники, наши ощущения, предположения, как это может быть. Естественно, это закрытая информация. Естественно, мы не можем как-то диктовать какие-то условия, какие-то предлагать варианты. Но мы... Но кроки есть. Конечно, безусловно, мы даем почву, даем пищу для принятия этих решений, потому что без них картина была бы неполная. А як яны вось, напрыклад, калі гэта там прэм'ер-міністр, ці міністр, ці пасол, як вось дакладна адзінка такая палітычная, еўрапейская ці там амерыканская, его замежнікі, як яны могуць паўплываць на прыняццё рашэнняў такіх, напрыклад, увогуле у сваёй краіне, у сваім урадзе, як гэта працуе? Яны ідуць там да, не ведаю, да прэзідэнта, да парламента і кажуць: сябры, трэба дапамагчы там нашим партнерам. Очень просто. В рамках Беларуси, например, США у нас есть здание посольства, но посол там один раз был назначен, но она так и не доехала никак. Сейчас со стороны в Литве находятся периодически поверенные по Беларуси, которые, в принципе, они собирают информацию, если происходят какие-то. Вот накануне встречи и освобождения последних политзаключенных, когда Келлог был, естественно, у нас были также встречи и с представителями США, которым мы давали информацию, которые собирали для этого больше, что думает всех других сторон. Им надо составлять эту картину, они сами приходят, но, естественно, они не скажут, что они там пришли, как они общались с белорусскими властями, как это происходит. Это очень тонкий лед, они не будут. Они скорее берут с этой стороны. И, естественно, структура так построена, что посольства в конкретной стране, они, конечно же, должны подготавливать отчет, рапорты, и они вот таким встречам очень сильно готовятся. А ты заўважыў, што беларускія ўлады не кажуць палітзняволеныя. Ніколі они палітзняволеных не называюць палітзняволенымі. Выключна зняволеныя. Амерыканскі бок кажа: вось вашыя беларускія палітзняволеныя. А беларускія ўлады, зняволеныя, так, у нас ёсць зняволеныя, мы 1400-1500 вызвалім. Добра, вот чаму гэта адбываецца? Чаму яны так вось не жадаюць беларускія ўлады казаць, назваць рэчы сваімі імёнамі? Ну, безусловно, это какой-то... Сейчас, на самом деле, они не придираются к формулировкам. Как бы было, например, в 2020 году, да, как бы назвали президент, не президент, они уступают вот именно в формулировках. Если вот рассматривать обращение, как человек, который занимается коммуникацией, я вижу, что они немножко опускают эти моменты, потому что, наверное, за этим стоит что-то больше. Он же не просто просит там, наверное, освобождать. Я не буду сейчас уходить в рамки теории, все-таки политические прогнозы и теории — это не мое, но, тем не менее, я понимаю, что за этим стоит что-то другое в рамках контекста всей ситуации в регионе, скорее всего. У кого какие расчеты. Накануне переговоров на Аляске Путина и Трампа, безусловно, произошел этот разговор. Значит, какой-то есть интерес с точки зрения геополитики, с точки зрения коммуникации с Лукашенко. И поэтому, естественно, такие... заключенный, важен сам факт. Для нас это тоже важно. Мы приветствуем эту коммуникацию в любом случае со стороны Трампа, потому что для нас важны человеческие жизни. В первую очередь люди, которые занимаются политической адвокацией, которые называл имена. Важны судьбы людей, и они должны быть на свободе. На свободе докладно, але, падаецца нам таксама нам, як дэмакратычнай супольнасці беларускай, усеагульнай, трэба быць падрыхтаванымі да таго, калі гэта адбудзецца. Я спадзяюся, што вось так, калі
калі хутка гэта адбудзецца, каб гэтых людзей сустракаць, дапамагаць, і каб гэтая беларуская салідарнасць таксама узнавілася і можна было б падтрымаць адзін аднаго. Дзякуй табе вялікі, дзякуй, што прыйшоў да нас, прынось яшчэ апдэйты. Я нагадаю, што мы таксама гаварылі пра карціны з калекцыі Віктара Бабарыкі, якія будуць прадавацца вось на аукцыёне, як это можна іх набыць, таму калі у вас ёсць магчымасць, калі вы маеце грошы, калі вы маеце паплечнікаў, якія могуць гэтае зрабіць, то мы з вами можам выратаваць, па-першае, вось гэтыя карціны, а па-другое, канешне, палітвязняў, якіх мы вельмі чакаем на свабодзе. Дзякуй вялікі, гэта быў медыа-менеджер Германчук Глеб. Што ж сёння за такі... Хвалююся я вельмі, калі кажу пра ўсе гэтыя тэмы, таксама гэта прэс-сакратар каманды Віктара Бабарыкі. Я ўсё сказала. Ну, а мы перадаем слово Андрэю Павуку, які наведаў прайд-парад з чырвона-зялёным сцягам, і за гэта сілавікі прыйшлі да ягоных бацькоў. Што ў адказ зрабіў пранкер? Глядзім. Мы узнали от других лиц, что наш сын принимал участие в гей-параде. Я вас поздравляю. Дзякуй, Вова, гарагляд, што глядзеў на гей-парад. Ваш сын за гей-парадами наблюдает в Литве. Вот с моей точки зрения это неправильно. Вы все соучастники преступления. В белорусском законодательстве четко установлена ответственности за все такие перформансы. Сегодня буду давать жесткий симметричный отказ Володе Гаргляду и Григорию Заронку. Любое сотрудничество с полком – это равно ответственность, неименуемая ответственность. И к вашим родственникам придут оперативники. Почему? Прыгая на гей-парадах там, под дудку паука, будут страдать их близкие. Если у кого-то есть вопросы к тебе, пускай эти вопросы тебе и задают лично, непосредственно. Приходят к им близким и знакомым, потому что это тоже предусмотрено белорусским законодательством. Так и по закону же нельзя принуждать родственников к даче показаний против родственников, да. Дзякуй, Вова, гарагляд, што глядзеў на гей-парад. Дзякуй, Вова, гарагляд, што глядзеў на гей-парад. Дзякуй, Вова, гарагляд, што глядзеў на гей-парад. Гарагляд, Владимир, дзякуй, да пошел ты. Алло, кто это? Алло. Володя, это насчет гей-парада в Вильнюсе. Да пошел ты... Першае выданне новага сезону шухер-шоу Андрэя Павука ў эфіры Белсат. Сёння а 21:40. Як бачым, гэтым разам Павук тэлефанаваў Беларусь па даволі асабістага пытання. А вось якія пытанні ўзнімаюць беларусы ў соцсетках, дазнаемся у Валера. Вітаем. Вітаем, Или, сябры. як Катя кажа, Валерыка. Валерыка, мне З падабаецца. каханнічкам і любоўю. Клас. Добра, сябры, пераходзім до наших улюбёных соцсетак. Вось той, што ў Беларусі любяць бліжэй да дажынак, там вырабляць розныя дзівосныя фігуры, кампазіцыі. Саломы гэта ведаюць усе і даўно, між тым фантазія аўтараў саламяных твораў сапраўды не мае межаў. Вашай увазе відэа, якое на гэтым тыдні абліцела бадай увесь байнет. Некаторыя нават заявілі, што на гэтым відэа зафіксаваны маўзалей для Лукашэнкі. Что сейчас покажу, вы такого не видели. Но вы знаете, что белорусы каждый год, когда уже дожинки вот-вот, посмотрите. Гэта беларускі, вось гэты, я не ведаю, хто, ослик? Я первый раз такое в жизни вижу. Мне одразу згадывается бульбазаур. Памятаете такое? И вот такое пещера здесь. Глядите, что внутри. Пещера, и в ней яйцо динозавра. И в него можно залезть, в это яйцо, и внутри сфотографироваться. Так цікава, Вот такой оригинальный проект. на якой Даже падставе походу гэты с праект подсветкой. выбіралі, Видите? вось як? Вот это подход, Дык, зрабілі, ребята. но увогуле, у рэшце рэшт, з'явілася фантазія вось у гэтых вось саламяных, як гэта назваць, я не ведаю. Гэта А добра, табе не падабалася, гэта калі фантазія. такая дзяўчына тут, Нет. сноп, тут, сноп,
А Не, замки, вот замки, не памятаеце? было фантазії. Там просто сноп, і ўсё. Мне так падабаецца, як вы зараз кажаце. ёсць фантазія. Вось Динозавр, з T-Rex. іронією. А у Італії такое ж робіць. Ды ў Польшчы тое Усё- самае усё таксама. так же робіць. Але вось беларуская вось гэта цётка ім не падабаецца, а як Не, італьянская... беларуская вось гэта цётка не падабаецца, таму што там няма фантазіі. Там цюк паставілі на цюк і ўсё. А вось зараз, Вось это ў першы год, калі- калі я бачу гэтыя саламяныя Сябры. фігуры. Давайте, я А, прапаную... Я Не прапаную перашкаджай нам, у нас сямейная Я сварка. прапаную конкурс. Каб Дудзінскі на наступным эфіры зрабіў нам вось саламянае нешта. А ты знойдзеш для яго салому. Сябры, а пакуль што пераносімся ў Мазыр, горад таленавітых і творчых людзей, дзе нават пад'езды выглядаюць як сапраўдныя мастацкія галерэі. Якраз у працяг вашай размовы прынамсі адзін пад'езд, да аздаблення якога прыклаў руку мясцовы жыхар Віктор Михайлович. Як вам, вось глядзіце, сябры, як вам вось гэтая творчасць, ці хацелі б жыць у такім пад'ездзе? Магчыма, жывёце, магчыма, таксама не толькі маркерамі там пішаце надпісы, а малюеце самыя, пакідайце каментары. Ну і, калі ласка, калі няма нагодаў для сварак, можа, пра мастацтва? Ну, гэта добра. Я б не хацеў, мабыць, жыць у такім пад'ездзе. Ну, too much, як кажуць. Ты ж любіш прыгажосць і крэатыў. Мы ж толькі што слухалі Шмат цябе. колеру. Шмат колеру. Але ж усё роўна гэта значна лепш, чым вось Абшарпаныя вось гэтыя. зялёна-блакітна. Пафарбаваныя яшчэ абы як. Ну, мне здаецца, вось калі ёсць у чалавека такое памкненне да... Ну, хай будзе, ну, прыгажосці, добра. ну, чаму не? Да. Тым часам, на гэтым тыдні багата відэа было прысвечана, вядома ж, пачатку навучальнага года, 1 верасня, ну а што зробіш? Бадай, самы незвычайны першакурснік сёлета з'явіўся ў Берасцейскім тэхнічным універсітэце. Гэта чалавекападобны робат, у якога нават ёсць імя Брэсцік. Валерык і Брэсцік. Валерик і Брэсцік. І калі вы ламаеце галаву над пытаннем, ці заменяць калісьці робаты людзей, то цяпер можна з упэўненасцю сказаць, што, ну вось, прынамсі, студэнтаў, якія масава з'язджаюць з Беларусі, вось у нашай краіне ўжо придумалі, як Кім ім заменіць. Давайте поглядим. Он издавался ТР, но прошел сложнейшую сборку и программирование. Встречайте, наш студент Правда, Крым так на Робот занятки Брэсцік. будет ходить с такой гибкостью. Я ваш символ знаний, будущего и единства. И я рад быть частью речі, я вашей бачила, университетской семьи. На польскіх і на беларускіх таксама зараз ужо шмат ёсць нейкія там, ну хаця б якія рухаюцца. Гэта што? Гэта мы і штучны інтэлект, мы інфарматызацыя, мы ідзем у будучыню. Гэта вось гэты такі намёк, так? Я разумею. Кажы, да. Не. Добра. Мне гэты робот нагадаў мяне, калі я вяртаюся дадому ў пятніцу ўвечары. Ты таксама ходзіш так. Сябры, яшчэ адзін ролик для вас. Калі б Джордж Оруэлл пісаў свой знакаміты роман «Антыутопію 1984» у сучаснай Беларусі, то за ўсім сачыў бы не вялікі брат, а вялікі камбайн. Прынамсі, у аграгаспадарцы жураўлінай, што на Берасцейшчыне вось ёсць самы сапраўдны камбайн з вачыма. Ну і адразу уяўляецца, што паўстанне машынаў, вось оно прыкладна вось так і будзе выглядаць. Ну, не ведаю. Гэта вы ўсё гэта любіце, салома, камбайны, а я вось люблю паглядзець, як яшчэ жывёт наш цэлы свет. Давайте паглядзім. Адзін з найбольш паспяховых беларускіх стартапаў «Панда-Док» платформу для аўтаматызацыі бізнес-дакументацыі стварылі нашыя суайчыннікі Мікіта Мікада і Сергей Барысюк яшчэ ў 2011. І ўжо праз 10 гадоў «Панда-Док» зрабіўся аднарогам, асягнуўшы вартасці $1 мільярд США. І яшчэ адзін з найбольш знаных у свеце праектаў з беларускімі каранямі, таксама мільярдэр-аднарог, мабільны дадатак для жаночага здароўя Flow, створаны Дмітрыем і Юрыем Гурскімі. Сярод планаў кампаніі Flow Health ахапіць 1 мільярд жанчын з дапамогаю сацыяльнай праграмы, у межах якой бясплатны доступ да Flow Premium надаецца ў 66 краінах.
Агратэхнічны стартап OneSoil заснавалі ў 2014 годзе беларусы Вячаслаў Мазай і Всевалад Генін. Яны распрацавалі платформу для дакладнага земляробства, якую сёння карыстаюцца сотні тысяч фермераў і адмыслоўцаў у сельскай гаспадарцы ў 180 краінах. З дапамогай OneSoil яны могуць дыстанцыйна сачыць за станам раслінаў, глебы і паветра, а таксама кантраляваць выдайнасць насення і ўгнаенняў. Больш за 140 мільёнаў вандроўнікаў па ўсім свеце карыстаюцца офлайн-мапай нашай планеты, змешчанай у зручным мабільным дадатку Maps.me. Акрамя навігацыі, у праграме ёсць магчымасць плаціць карткаю праз тэлефон за мяжою, рабіць закладкі і шукаць цікавыя, яшчэ нязведаныя мясціны. Зрэшты, дастаткова і зусім свежых беларускіх праектаў, якія стрэлілі літаральна сёлета. Да прыкладу, Perplexity – сапраўдны AI-стартап, які распрацоўвае альтэрнатыву Гуглу на базе штучнага інтэлекту. Альбо Playfood – стартап з беларускімі каранямі, які дапамагае запускаць сервісы дастаўкі ежы. Ну і, да прыкладу, Global Work – таксама заснаваны беларусамі стартап, які дапамагае шукаць працу для дыстанцыйных работнікаў. Як аднойчы знайсці сябе і свой стартап у спісе самых паспяховых, спытаем у нашага госця бізнес-анёла Кірыла Волошина. Вітаем. Кирилл, вітаем. Першае пытанне адразу, давай разбяремся з тэрміналогіяй. Што такое стартап? Я выдаў нейкую ідэю, знайшоў грошы, і гэта ўжо можна назваць стартапам? Может быть, даже еще и не нашел деньги, ищешь деньги, придумал идею, может быть, даже нашел команду каких-то сопричастных людей, которые тоже хотят с тобой это делать, и ты ищешь, по сути, клиентов, проверяешь свою гипотезу, насколько твоя идея вообще осуществима, насколько твой продукт или то изделие, которое ты хочешь сделать, нужно клиентам. И вот пока проверяешь, это стартап. Когда проверил и все в порядке, скейлап или бизнес. Если ничего не получилось, то факап. А павінна гэта ідэя быць крэатыўнай такой, якой не было раней, ці гэта проста некая кофейня, напрыклад. Выйсце, якое ты придумал, на якое далі грошы? Ну, если совсем уже углубляться в детали, то кофейня не является стартапом, потому что известна бизнес-модель, как работает кофейня. Разве ты что-то придумал действительно сверхоригинальное. Вот, а стартап обычно он в том числе ищет вот эту самую бизнес-модель, пытается придумать, как ему заработать так, как, условно говоря, не зарабатывает никто. Але калі будуецца каманда, ну, вось у кіно мы видим амерыканскім, нібыта там ёсць заўсёды вось гэтыя генератары ідэяў, якія павінны сесці ў нейкім гаражы і там сядзець і генераваць гэтыя ідэі. Ці гэта так працуе? Ці, мабыць, там павінны быць жорсткі менеджмент, фінансавы нейкі, я не ведаю, аналітык, бухгалтер. Якая вось каманда можа зрабіць сапраўдны эфектыўны стартап, у які можна поверыць? К счастью, по-разному. Вот. И судьбы по-разному складывается. Это не всегда команда. И соло-фаундеры, и соло-основатели стартапов. Это тоже вполне себе распространенное явление. Соло-фаундер это коли человек один, так? Робите плача. И жнец, и жрец, и, да, и на стартапе игрец. И, конечно, многие американские компании выросли из, вот, как вы правильно говорите, из гаражей, но не всегда за этим стояли какие-то суперкреативные идеи. Например, многие продукты и многие идеи, которые появились в Apple, не у Стива Джобса, кстати говоря, а у Стива Возника, например, они появились во время болезни или во время каких-то там обсуждений в компьютерном клубе. То есть какие-то идеи, они просто вот так появляются и становятся там какой-то суперважной вехой. И, в общем, дальше ничего там креативить не надо. Дальше надо вот как раз то, о чем вы говорите. Менеджмент, финансовая дисциплина, я не знаю. А ці можна ёсць нейкія зрабіць нейкія высновы? Колькі адсоткаў усіх стартапаў, якія пачынаюць у Беларусі, я не ведаю, у свеце, у Амерыцы, колькі з іх насамрэч у рэшце рэшт становяцца дывідэнта, я не ведаю, як гэта казаць. Фінансава паспяховымі. Фінансава паспяховымі, ну так. Про финансы, наверное, сложнее ответить, но такая традиционная статистика: 9 из 10 стартапов погибают в первые 3 года.
Вось як. То бок, па-першае, прыдумаць гэта, зрабіць, Укласці намаляваць, грошы, знайсці грошы. укласці ў першую чаргу свае. А вось Мне давайте так гэты падабаецца. шлях разбярем. Ну, па-першае, я так ведаю, што інвестары, ці вось калі ты пітчаш, мы зараз дойдзем да такой, што такое пітч, любяць, калі ты ўсё ж такі зрабіў. Не толькі намаляваў такое, як я буду гэта рабіць, а не нейкі там прататып зрабіў. Але вось вы казалі, што трэба пайсці, мабыць, да людзей, нібыта кліентаў, і паспрабаваць, там, спрасіць, запытаць у них так, ці прадаць, ці запытаць, а ці вам гэта патрэбна, а ці будзе працаваць, а як гэта зрабіць? Ну, я не разумею. Вось, калі ты придумаў ідэю, дзе ты шукаеш гэтых кліентаў? Выходишь в поле, но не в чисто поле, вот, поле в кавычках. Информационное поле. Либо выходишь к людям, которым потенциально твой продукт может быть интересен, и их спрашиваешь. Либо, если это корпоративный сектор, соответственно, идешь к людям, которые потенциально могут принять решение о покупке твоего товара, продукта, и спрашиваешь их, пытаешься им что-то объяснить. Но, может быть, даже есть предварительный этап по-хорошему, когда ты к этим людям приходишь и спрашиваешь, что у них болит, какие они проблемы испытывают и чего бы они хотели поскорее улучшить в своей жизни и в своем бизнесе. И это, ну, в каком-то смысле более короткий путь. Вместо того, чтобы чего-то выдумывать, там, креативить, лучше прийти и узнать, что на самом деле надо починить. Research. Ну, гэта ж стартапы, гэта ж не заўсёды пра айцішку. Гэта ж можа быць нейкая выся. Бо у нас такая асацыяцыя, што гэта заўсёды нешта, ці апка ў тэлефоне, ці нейкая прылада. Так, гэта нешта онлайн такое. Обычно технологичное, да, но это может быть и, не знаю, биотех или там здоровье, климатех сейчас. Ну так, экологичные. Энергетические какие-то истории. А вот у нас написано Кирилл Волошин, бизнес-анёл. Наколькі бізнес, наколькі анёл. Што гэта ты такое? грошы даеш? Ці дапамагаеш знайсці? А калі вы не даеце, то дзе іх шукаць? Давайте вось для такога стартапера ці стартаперкі, дзе шукаюць грошы, дзе шукаюць інвестараў, і хто такія бізнес-анёлы? Окей. Бизнес-ангелы — это люди, которые инвестируют в стартапы на ранних стадиях, когда еще, в общем, выручки мало или ее нет. Вот, обычно они инвестируют после самих основателей, либо семьи или каких-то там друзей. Вот, значит, бизнес-ангелы могут давать деньги, могут давать советы, это тоже разная история, могут, безусловно, помогать поднимать, что называется, деньги в следующих раундах, да, попозже, когда компания растет. И, собственно, где искать? Ну вот, практически я уже перечислил. Поначалу это вот те самые, называется 3F. Friends, Family и Fools. Fools? Fools, да. Ну, если ты... Да. У сенсе. Да. Ты хто адразу поверыў, не спраўджаў твою ідэю. Это я. Инвестуем во все. К сожалению, иногда совпадают эти Fools с предыдущими двумя F. Вот, потом обычно идут к бизнес-ангелам, потом ходят, ну, в зависимости от страны, например, в Польше это достаточно популярный путь к государству за грантами. А в Беларуси який шлях? Можно ходить в акселераторы, где тоже дают какие-то первые деньги и знания, какие-то советы. Вот, в Беларуси за грантами, на мой взгляд, бессмысленно ходить. Вот. Ну и в целом венчурная экосистема, извините за пафосное выражение, в стране практически отсутствует, поэтому по-хорошему, если вы хотите именно стартап, то нужно целить в международные рынки и, соответственно, деньги искать тоже на международных рынках. А Тутбай с самого початку можно назвать стартапом? Мы не знали тогда это слово, вот, но да, это был по большому счету стартап. Мы не знали, что мы будем зарабатывать на рекламе, мы не знали, что основным сервисом, ради которого люди начнут ходить, станут новости. Мы думали изначально, что это почта, там, не знаю, курсы валюты и прочая мелочевка. Вот. И начинали мы втроем, по сути, то есть это тоже такой достаточно распространенный. Зиссер и Данила Руденко. Ну, Зиссера, естественно, надо поставить на первое место, и он был, собственно говоря, и первым инвестором. Ну, до речі, про інвесторів ви казали, венчурні інвестори, венчурна екосистема. Гэта што, каб зразумець, чаго нема ў Беларусі?
Чего нема. Это очень длинный разговор у вас. Давайте толькі ў гэтым сегменте. То бок гэта тая самая суполка інвестараў? Как это? Надо, чтобы были стартапы, а стартапам нужны деньги. Так. Если нет стартапов, то не приходят деньги. Да? Если нет возможности развиваться, маленький рынок, это не в попытке обидеть Беларусь, а просто озвучивание фактов. Потому что так оно и есть. Если компании ограничены своим ростом в, условно говоря, СНГ, это не так интересно инвесторам. Если компанию в любой момент можно закрыть, это неинтересно инвесторам. Если основателя, без которого стартап не будет работать, или программиста в любой момент можно забрать, это неинтересно инвесторам. Соответственно, работают самые оптимистичные, вот, а инвесторы, наверное, дай богиня им здоровья своеобразные и грошей. Да. И грошей. Арабские Эмираты, не знаю, россияне, еще кто-то. А вось гэты сам момант, калі ты ўжо знайшла ці знайшоў гэтую экасістэму, нейкую канферэнцыю, нейкі пітчынг, вось гэты пітчынг, калі ты спрабуеш расказаць хуценька і прадаць гэтую ідэю інвестарам. А вось самае галоўнае пытанне ў інтэрнэце гэта як эфектыўна правесці пітчынг, што там павінна быць, акрамя таго, што ты расказваеш, моя ідэя самая лепшая. Не надо рассказывать, что моя идея самая лучшая, надо рассказывать о том, как на самом деле много клиентов ты привлек, и как они в идеале, если так происходит, конечно, как стоит очередь к тебе для того, чтобы тебе заплатить, заключить контракт, воспользоваться твоим товаром или услугой. Вот. А в целом питчинг — это примерно 10-11 вопросов, в смысле ответов на вопросы, в том числе один из важнейших сейчас вопросов, почему именно ваш стартап, да, может залететь, почему у вас такая классная команда, почему сейчас подходящее время для того, чтобы запускать именно такой стартап, какой у вас может быть секретный соус, что вы делаете не так, как конкуренты и так далее. А вось учора у Варшаве адбыўся форум Белтек Global. Белтек Global склад. Белтек Goes Global. Галоўнае слово бел. 3-0. Мы зразумелі, што бел там ёсць. Так. Ты быў там у ролі спікера. Скорее жюри, вот как раз те самые питчи от стартапов слушал и журил. Якое ўражанне? Што адбываецца? Якія типы ідеяў? Типы, давайте, не идеи, а какие типы у какой сферы? Слушайте, сферы самые разные, и, слава богу, релоцированные белорусы, которые, собственно говоря, естественно, только и выступали. Вчера, в общем, неплохо себя чувствуют на западных рынках, вот, хорошо туда интегрируются, хорошо говорят на английском, вот, научились делать те самые питчи, умеют поднимать деньги, в том числе среди западных инвесторов. Вот, и, в общем, приятно видеть наших умных, талантливых, обаятельных и во многом успешных. А было нечто, что уразило больше за ўсё? Вось однорога вы уже убачили? Такие, вось гэтая идея пойдет в свет? Нет, было мало алкоголя. Это мой подыход. Но больше всего восхищает и вдохновляет эта атмосфера, которая на самом деле в кулуарах. Многие, включая меня, практически, извините, организаторы конференции не были в зале, потому что ты ходишь, ты здороваешься, ты все время с кем-то общаешься, улыбаешься или грустишь с ними по понятным причинам. Вот, и это очень приятное ощущение. Спасибо большое организаторам за то, что вот в третий раз этот ивент проходит. Ну, гэта дае надзею, вось, бо мы казалі про тое, што там гэтай экасістэмы няма ў Беларусі, як я кажу, венчурнай. У Беларусі кантынентальнай, як я кажу, але вось тое, што беларусы працягваюць маштабіравацца, вось тое, што беларусы працягваюць падтрымліваць адзін аднаго, што вось адзін беларус можа прыйсці на канферэнцыю, якую зрабілі іншыя беларусы, і трэціх, чацвёртых, і не толькі беларусаў падтрымаць ці парадамі, ці грашыма, вось гэта падаецца тая экасістэма, якая, ну, take away, ведаеце, яна такая паехала, і яна вось у Еўропе. Мабыць, гэта добрая магчымасць, калі дасяжнасць рынку шырокая. Не толькі адна краіна і суседзі, але, дарэчы, пра беларусаў кажуць, што яны глядзяць шырока, што беларусы умеюць глядзець шырока. Ну, с одной стороны, да, немножко жаль, что мы, в остальное время растворяемся и хорошо интегрируемся в другие страны, но с точки зрения развития стартапа это на самом деле очень
эффективный путь. Растворяться, интегрироваться и иметь майндсет, как это по-русски, не знаю, да, западный. State of mind. Это тоже по-русски. Да. Налаштування, мозговые налаштування мислення. Во, ось так мені подається. Дякую, вялікі, Кирил. Дякую, що прийшли, що розповіли. Побольш бы стартапаў беларускіх менавіта ў свеце. Як скажеш. Ось, як гэта было гадоў 7 таму, мне падаецца. Ну, я бы сказал, 22 даже, может быть, еще по накату. Вот, когда и у ПВТ был экспорт большой, и стартапы еще які час стартапили. быў. Бізнес-анёл Кирил Волошин правёў нас шляхам будучых аднарогаў. Не ведаю, як вы, а для мяне кожны стартап, які пайшоў з Беларусі, гэта заўсёды наш. І я спадзяюся, што калісьці вось у такім дайджэсце, як вы зараз убачыце, мы будзем бачыць нашых беларускіх стартап-аднарогаў. Палацы з лего, ружовыя тамагочы і плюшавыя мядзведзі. Больш за 35 тысяч розных экспанатаў былі рэпрэзентаваныя ў Токіё на міжнароднай выставе цацак. Асаблівасцю сёлетняй экспазіцыі сталі мадэлі, пры распрацоўванні якіх выкарыстоўваўся штучны інтэлект. Найбольшую цікавасцю наведнікаў выклікалі робаты-сурыкаты. Сімпатычная цацка мае сапраўдную суперздольнасць, магчымасць размаўляць. Для гэтага прылада выкарыстоўвае звесткі з мінулых размоваў і візуальныя вобразы, што захоўваюцца ў яе памяці. Рэпарцёрка мясцовага тэлебачання NHK, якая мае праблемы з засынаннем, спытала ў сурыката парады, каб праверыць камунікацыйныя здольнасці цацкі. У вас праблемы са сном? Гэта складана. Магчыма, варта крыху адпачыць ад тэлефону перад сном. Паводле японскай асацыяцыі цацак попыт на забаўкі расце. За мінулы год даход краіны ад продажу гэтага тавару, дарэчы, папулярнага не толькі ў дзяцей, але і дарослых, склаў $7,5 мільярда і стаў самым высокім паказнікам з 2001 года. І яшчэ адна навіна з Японіі. Тут ужо пачалі рыхтавацца да Хэллоуіна. У прэфектуры Нагана студэнты мясцовага каледжу вырасцілі і сабралі каля 13 тысяч гарбузоў. Сярод іх ёсць плады незвычайных формаў, напрыклад, трохвугольныя. Частка гарбузоў застанецца аздобамі на кампусе, тады як большасць даставяць у гатэлі і тэматычныя паркі. Незвычайны артефакт выявілі ў турэцкай правінцыі Пере. Падчас археалагічных раскопванняў старога гораду там знайшлі статуэтку егіпецкага бога Патайкаса. Фаянсавы амулет ляжаў у грабніцы, меркавана належаў адной з 14 пахаваных там асобаў. Апроч фігуры старажытнага бога, археолагі знайшлі ў склепе і іншыя фаянсавыя фігуркі ды аздобы. Грабніца, у якой мы цяпер працуем, уяўляе сабой гіпагей з 14 пахаваннямі, пабудаваны ў элінскім стылі. Упершыню ў старажытным горадзе Перы мы сутыкнуліся з такой структурай. Самае галоўнае, мы знайшлі фігурку бога Патайкаса, якая ніколі раней не сустракалася ў анаталійскіх раскопах. Бог Патайкаса ў старажытнай егіпецкай рэлігіі быў абаронцам ад зла і лічыўся бяспечным правадніком душаў у замагільнае жыццё. У паўночнай Ірландыі усталявалі новы музычны рэкорд паводле працягласці вулічнага выступу. У кнігу Гіннеса сваё імя ўпісаў мясцовы настаўнік Марці Рафарці, які цягам 24 гадзінаў граў на гітары на адной з плошчаў гораду Арма. Самае горшае для мяне, мабыць, здарылася пасярод ночы, калі вакол нікога не было і наступіў холад. Гэта было сапраўдным псіхалагічным выпрабаваннем. Вытрымаць, пакуль не выйшла сонца. Пасля таго, як мінулі судні, мужчына планаваў граць яшчэ 6 гадзінаў, аднак траўмаваў палец. Цягліцы тут пачалі здаваць. Я працаваў, але ведаеце, гэта было цяжка. Апроч пабітага рэкорду кнігі Гіннеса, ірландскі настаўнік сабраў сродкі для каляднай акцыі збору цацак, якую штогод ладзіць мясцовая дабрачынная арганізацыя. А зараз, шановне господарство, вітаем чалавека плюс вайба. Віктор Шакалович. Вітя, вітаем. Прывітанне, Дзяніс, прывітанне, Кацярына, прывітанне, шановнае спадарства. Як вашая раніца і ваш настрой? Зараз я, Віктор Шукіловіч, дадам вам крыху бадзёрасці ў сваёй рубрыцы «Рачанец». Не паспелі мы агледзецца, а на дварэ ўжо верасень. Месяц узяў сваю назву ад верасу, расліна, якая цвіце акурат цяпер. Усе вы яе, пэўна, бачылі на лясных палянах ды на ўзмешках.
Верас – гэта мёдадайная расліна, а верасовы мёд з-за свайго асаблівага смаку і унікальнай кансістэнцыі лічыцца асабліва каштоўным. Часам яго называюць яшчэ каралеўскім. Слыве найлепшым у пчалы узятак верасовы. Гэтак сказаў паэт Анатоль Вялюгін. У старажытных рымлянаў гэты месяц быў 7 у годзе, адсюль і назва септэмбр ад кораня септем, 7, но бо ў рымлянаў год пачынаўся ў сакавіку. Рымляне прысвячалі гэты месяц вулкану, богу агню, святкавалі вулканалій, прыносячы ў ахвяру парася і цяля. У старажытных грэкаў цягам 9 дзён адбываліся містэрыі, таемныя культавыя дзеянні ў гонар багіні ўрадлівасці Дэмэтры і ейныя дачкі Персефоны. У іх удзельнічалі толькі пасвячоныя, якія рабілі ахвяры з захаваннем асаблівых абрадаў, што да гэтага часу старанна ўтойваліся. У французскім рэспубліканскім календары верасень – гэта фруктыдор, месяц пладоў, што заканчваўся 22 верасня і завяршаў год. Верасень – гэта месяц даволі неспрыяльных умоваў надвор'я і паніжэння тэмпературы. У гэты час здараюцца частыя дажджы, бываюць раннія замаразкі і вялікія вятры. Як настаў верасень, дык туман кожны дзень, дзеляцца гэткімі назіраннямі. Дрэвы мяняюць сваю афарбоўку, каб лепей засвоіць сонечную энергію. Чырвонае, рудое, пунсовае, фіялетавае лісце робяць гэта лепш, чым зялёнае. Пасля першых замаразкаў звычайна, тое назіраецца ў сярэдзіне месяца, лісце ўжо зусім не трымаецца на галінах і ляціць долу. Пра блізкае надвор'е можна меркаваць паводле наступных прыкметаў. Каток-вуркаток мыецца і сцены шкрабае – гэта на непагадзь, а на спіне качаецца на добрае надвор'е. Імклівыя павучкі па хованках разбягаюцца, непагадзь наступае. Воблакі цягнуцца з поўначы на поўдзень, на сонечнае надвор'е, а наадварот чакай непагадзі. Вераснёўскія перуны абяцаюць цёплую восень. Пакрываюцца тлушчам пер'е ў гусей, качак і курэй, набліжаюцца халады. Воблакі нізка сцелюцца, таксама чакай халадоў. А калі туманы прылягаюць, то пацяплее хутка. Можна паназіраць і за лісцем на дрэвах, калі лісты на галінках моцна трымаюцца, абавязкова чакай позняй зімы. Як бачым, пачатак верасня сёлета даволі цёплы, але тэмпература будзе паступова зніжацца, а пад канец месяца прагназуюць толькі 13-15 градусаў. А з 30 вераснёўскіх дзён прынамсі 15 чакаюцца з дажджамі, гэтак я налічыў. Прычым інтэнсіўнасць дажджоў узмоцніцца ў другой палове верасня. Таму варта рыхтаваць парасоны, непрамакальныя плашчы і адпаведны абутак. Дарэчы, у старабеларускай мове верасень называўся руін альбо рыень. Цікавая назва, праўда ж? Але ад чаго яна паходзіць? Знаўцы выводзяць гэткую назву ад старога кораня, які абазначаў перыяд гону ў жывёлы. Адсюль таксама руя, зграя ваўкоў у перыяд размнажэння, альбо руйка – гэта гон ці цечка. Сам жа гэты корань паходзіць ад праславянскага рэўці альбо роўці, раўці, рыкаць. Дарэчы, у чэшскай мове ажно 2 месяцы ўтварыліся ад гэтага кораня. Гэта заржі, верасень і ржіін, кастрычнік. Рэч у тым, што акурат на верасень прыпадае перыяд спарвання ў ласёў ды аленяў. Менавіта ў гэты час самцы ласёў выдаюць характэрны глухі гук, які прыцягвае самак і палохае супернікаў. А алені выдаюць моцны, пранізлівы крык, які чуваць на вялікай адлегласці. І ласі, і алені ломяць рагамі дрэва і змагаюцца паміж сабой за права спарвацца самкамі. Дарэчы, ласі звычайна скідаюць свае масіўныя рогі ў лістападзе-снежні, пасля заканчэння ўжо перыяду гону. У гэты час рогі ім ужо не патрэбныя для барацьбы за самак. Яны імкнуцца скінуць іх у месцах, крыху схаваных, каб самім схавацца ад драпежнікаў, бо ў гэты час жывёліны становяцца больш уразлівымі. Штогод рогі вырастаюць нанова, усё большыя і мацнейшыя з кожным годам. І гэтыя новыя рогі пачынаюць расці ўжо вясною. Шаноўнае гаспадарства, вось такая вам цікавінка на пачатак дня пра старабеларускую назву верасня.
Сябры, а напишите, калі ласка, ў каментарах, калі можаце, якая назва вам больш даспадобы. Сучасная верасень ці даўняя руін альбо рыінь. Альбо, ну, можа, некаму нават фруктыдор спадабаўся. Таксама пішыце. Шаноўныя сябры, багацця, цяпла вам на ўсю восень. Хай сонейка нас яшчэ пагрэе, ды падорыць нам багата ясных дзянькоў. А я перадаю слова вядоўцам у студыю. Дзякую. Мне падабаўся больш за ўсё фруктыдор. Мне таксама. Адразу пацягнула бастылі гільяцінай. Фруктыдор! Выходзь. Дзякую. Дарэчы, мы сёння пабачым Віктара ў новай ролі. Дачакайцеся другой гадзіны нашай праграмы. Так, навінак у новым сезоне так шмат, што хочацца жартаваць пра ураджайны сезон на Белсаце. Давайте поглядим, что еще есть. Лех Валенса – чалавек, які стаўся сімвалам пераменаў. У нас нарэшце ёсць незалежныя самакіравальныя прафсаюзныя звязы. У нас ёсць права на страйк. Ён меў такія рысы, што прыцягвалі людзей. Ён умеў добра да іх прамаўляць. Маем унікальны шанец зрабіць з Польшчы такую Польшчу, якую хацелі б стварыць нашыя бацькі. Але гэта патрабуе ад нас вялікіх ахвяраў, шмат намаганняў, бо мы павінны вытрываць. Лідар легендарнай салідарнасці і першы прэзідэнт посткамуністычнай Польшчы шчыра апавядае пра сябе. Я нічога не меў, і з гэтым я павінен быў дайсці да 100% свабоды і дэмакратыі. Асабістыя сведчанні ўдзельніка падзеяў, што змянілі хаду 20-га стагоддзя. На тэрыторыі Польшчы больш няма замежных войскаў. Суверэнітэт Рэспублікі Польшча пацверджаны канчаткова. Дакументальны фільм «Валенса. Падволі Валенса» сёння о 20-й гадзіне на Белсаце. Ну а зараз паслухаем, чым пабавіць нас Валера 10-й. А пабаўлю, сябры, я вас і ваши шаноўныя гледачы каментарамі, зноўку ж ад нашых гледачоў-глядачак. Разважалі мы разам у стрым-чаце пра беларускія стартапы. Неяк так атрымалася, што пераважная большасць, зараз зразумееце пра што. Самыя актуальныя стартапы ў Беларусі – бульбамат і яйкамат. Вельмі актуальна і падсілкавацца можна, калі крама не працуе. Марозіва са смакам валошкі. Так, памятаем. Фіялетавая пшаніца. Таксама тут згадвалі там фіялетавую бульбу, таксама і так далей. А навошта пшаніца фіялетавая? Прыгожа. Па-першае, гэта прыгожа. Дзесьці лаванда расце, а ў нас... Добра. Нічога супраць. Так, яшчэ было. Трошкі жартаў было. Памятаеце, Пракаповіч бай? Дзе можна было грошы такі антыкрызісны, можна сказаць, такім. Было. І я шукаю... Пракаповіч бай. Хто-то вспомніў такое. Вельмі хвалілі яшчэ Аліну Коўшык з... Памятаеце, мапка бай. Баймапка. Баймапка, так. Баймапка была, і сказалі, што калі ў Новай Беларусі, гэта будзе сапраўдная бомба. Мы распавядзем пазней, што гэта такое. Працягвай. Дзякуй вам. Дзякуй вам, Валер, дзякуй вам. Музыка. Слухаем музыку. Давайте послухаем. So don't tell me where to go. Got it all wrong, too much away. And I don't belong, I won't behave. The songs in my head, nobody hears them. Dancing my own, dancing my own, my own. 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 Dancing my own, dancing my own, my own.
Вітаем, шановныя, 7 верасня. З вами сустракаюць Катерина Раецкая і Дзяніс Дадзінскі. І вось вам адразу парада. Абавязкова снедайце і не вячэрайце позна ўвечары. Японскія навукоўцы выявілі, што прапусканне сняданку і начныя вячэры шкодзяць косткам і робяць іх схільнымі да пераломаў. Раней фактарамі рызыкі лічыліся курэнне, злоўжыванне алкаголем і недахоп фізічнай актыўнасці. Бок яшчэ і нельга і вячэру. Нічога нельга. Карацей, раніца з Белсатам, як і Мінздраў. Папярэджваю вас. А вось яшчэ якія тэмы занатуем сёння. Сапраўдная радзіма бульбы не Беларусь. Саша Гойшык зняпраўджвае міфы падчас падарожжа ў Перу. Калі нацыянальны строй робіцца мастацтвам, чакаем у нашай студыі аўтарку і вядоўцу праекта «Нітка-зорка» Кацярыну Ваданосаву. Хто заменіць коцікаў? Тимоха Кудовіч пакінуў удома цікаўных жывёлінак і разам з Віктарам Шукіловічам прэзентуе новы праект «Сармацкі вуз». І зноў нагадваем, што ў каментарах мы чакаем ад вас аповед пра самыя лепшыя беларускія стартапы. Давайце ганарыцца адно адным. А цяпер вы ўжо ведаеце, што такое стартап, бо Кірыл Волошин распавёў, чым адрозніваецца ад проста бізнеса. Таму пішыце ў інстаграме, адрес на экране, на ютуб-канале Белсат Лайф і на афіцыйных старонках у Фейсбуку і аднакласніках. Хто глядзіць нас з Беларусі, ну, канешне, рабіць гэта праз VPN і прыдумляйце сабе нейкія фантазійныя нікнеймы. А вось зараз прысядьце, бо наступная інфармацыя можа вас шакаваць. І выявілася, што ў нашай краіне ёсць канкурэнт у любові да бульбы. Колькасць перуанскіх гатункаў карняплоду палічыў Саша Гойшык. Гэта самы вядомы горад старажытнай цывілізацыі інкаў, знакаміты Мачу-Пікчу. Ён служыў летняй рэзідэнцыяй індзейскага імператара, схаваны ў Андах і не быў вядомы гішпанскім заваёўнікам, таму захаваўся амаль некранутым. Старажытны горад інкаў быў адкрыты толькі ў 1911 годзе. Ён унесены ў спіс сусветнай спадчыны ЮНЕСКА і прызнаны адным з 7 новых цудаў свету. Гэта, напэўна, самае папулярнае месца ў Паўднёвай Амерыцы. Ну што, здагадаліся, куды мы перанесемся сёння? Прывітанне, сябры! Я Саша Гойшык, і мы працягваем вандраваць вакол свету на раніцы з Белсатам. Сёння мы перанесемся ў Перу, цэнтр старажытнай цывілізацыі інкаў і сапраўдная радзіма бульбы. Менавіта адсюль і распаўсюдзіўся па свеце наш беларускі скарб. Так, бульбу ў Перу вырошчваюць ажно 8 тысяч гадоў. Гэта не проста гародніна, а нацыянальны гонар, культурная спадчына і генетычны скарб краіны. У краіне налічваецца каля 4000 гатункаў бульбы. Гэта самая вялікая разнастайнасць у свеце. Штогод тут адзначаецца нацыянальны дзень бульбы з канцэртамі, кірмашамі, дэгустацыямі і фестывальнымі шэсцямі. Самыя сапраўдныя дажынкі. У Перу нават ёсць выраз «Я большы перуанец, чым бульба». Калі нехта так кажа, гэта мае падкрэсліць ягоную тутэйшасць. І хаця тут сапраўдная радзіма бульбы, але менавіта беларусы зрабілі яе сімвалам нацыянальнай кухні. У Беларусі спажыванне бульбы ў 2 разы вышэйшае, чым Перу. У нас гэта цэлая частка нацыянальнай ідэнтычнасці. У Перу надзвычай цікавая культурная разнастайнасць. Тут існуюць племёны, якія дагэтуль жывуць на штучных выспах. Народнасць Урас на возеры Тітикака будуе выспы з камышу і жыве на іх круглы год. Неверагодна цікава пабачыць гэта ўжывую. Апроч гэтага, у мясцовай пустыні Наска ёсць агромістыя малюнкі, якія можна пабачыць толькі з неба. Гэтыя гіганцкія малюнкі жывёл і геаметрычных фігур захаваліся ў засушлівай пустыні, дзе амаль няма дажджоў. Менавіта таму яны і захаваліся, ім больш за 2000 гадоў. Таксама ў Перу знаходзіцца фантастычнай прыгажосці гара 7 колераў. І гэта не фоташоп, а прыроднае дзіва, якое выглядае так, нібыта сама зямля стала мастаком. Лічыцца адным са 100 месцаў, якія абавязкова трэба наведаць у жыцці. Апроч гэтага, у Перу знаходзіцца самая высокая на свеце пясчаная дзюда. Карацей, каб хаця б трошкі пабачыць прыгажосць гэтай неверагоднай краіны, трэба прысвяціць ёй хаця б некалькі месяцаў.
Падрабязней пра мае перуанскія прыгоды чытайце на нашым сайце belsat.eu і заставайцеся на раніцы з Белсатом. З Перу вяртаемся на нашыя канапы, сустракаем кінолага Сергея Велічку і собаку Перніка. Пернік, вітаем. Сергей, вітаем. З заканчэннем вакацыяў і адпачынкаў сабака часцей застаецца дома адна. Сумуе, можа паводзіць сябе даволі шумна і турбаваць суседзяў. Ну, вось, што рабіць у гэтым выпадку? Як паводзіць сабе? Добрай раніцы, Дзяніс, Кацярына. Тут самое галоўнае, што мы же ведаем, што пачынаецца школа, так, мы будзем хадзіць да працы, і галоўнае навучыць заранёў сабаку заставацца адным, і трэба гэта робіць сістэматычна, робіць практыкаванні. І часамі мы даем шмат узбудлівасці сабакі, калі ён хоча адпачыць, але гэта не можа зрабіць, бо мы заўсёды... Ён такі салодкі, ён такі прыгожы, яго хочацца заўсёды паціскаць, нешта з ім зрабіць, але гэта дае ўзбудлівасць, таму сабака не застаецца, ён запамінае сваім целам і паводзінамі чалавека, што нікуды ты не пойдзеш, ты павінен быць за мной заўсёды. Як у гэтых мемах інтэрнэце, а куды ён пашоў? А чаму ён мяне не... А вось як гэта перажываюць сабака, калі ён пасля лета, калі быў там отпуск ці на лецішчы дзесьці, калі было шмат актыўнасцяў, шмат гульняў, і пасля вось гэты восеньскі зімні сезон, калі ён такой сядзі, калі ласка, ці ёсць які псіхалагічны, не ведаю, у сабакі ён, мабыць, не разумее, што адбываецца? Дакладна, бо мы яго навучылі. Сабака, што ён разумее тое, чаму мы яго вучым. Калі чалавек сам сабе уяўляе, што не, я яго зараз нічаму не вучу, не, мы заўсёды іх вучым. Але часамі это дрэнныя рэчы, якія сабака разумее на сваё ўспрыяцце гэтага жыцця. І ён ведае, што ты быў заўсёды дома, ты ўшоў, запах прапаў, ну, ты салодкі мой. Запах прапаў, цябе няма, а я не ведаю, што рабіць, бо мяне не навучылі, я не заставаўся ніколі. І трэба гэта яму проста навучыць і зрабіць проста гэтае практыкаванне. Часамі это бывае, нават можна з першага дня стварыць базу, і потым сабака пачне спакойней себя адчуваць. Я магу падысці? Так, калі ласка. Вось зараз я бачу, па-першае, зараз вы бачыце такое падабенства, сябры, паглядзіце, як... Давайте не будем им перашкаджаць і паназіраем, як у прыродным асяроддзі адбываецца камунікацыя двух падобных. Але вось у нас як? У мяне такі шумны хлопец, вы бачыце. А як з сабакам, вось, напрыклад, з пернікам ці з іншымі, калі ён усё ж такі брахае вось гэтыя гукі, і суседзі табе там то ў сцяну, заўсёды, што, калі ласка, можна, каб ваш сабака перастаў ужо крычаць, як кажуць? Што тады рабіць? Дамаўляцца з суседзямі ці нешта там трымаць, калі ласка, не кажы нічого? Гэта заўсёды ўспрымаецца, бо калі чалавек адсутнічае ў хаце і сабака, ён тады пачынае разумець, што мяшканне маё, я тут галоўны. Калі чую нейкія гукі, я пачынаю рэагаваць. Калі я рэагую, хтосьці гаўкаю, хтосьці адказвае мне, і ён гэта ўспрымае. Глядзі, Дзяніс прыйшоў. Гэта ўспрымае, як ён гаспадар, і таму ён пачынае гэтую размову і запамінае да ўзроўня рэфлексу, і потым ён заўсёды там гук, я гаўкаю, там гук, і чалавек павінен навучыць яго, што мяшканне не павінна адказваць сабака, павінен адказваць чалавек, і што трэба знаходзіцца спакойна, а гэты шум, ой, які файны, гэты шум, ён не павінен звяртаць увагі, таму гэты час павінна навучыць на сацыялізацыю, каб ён быў прызвычаёны да розных гукаў. Абавязкова трэба выхоўваць сабаку? Любога сабаку увогуле? Ёсць такі момант. Сабаку можна выхаваць, калі выхаваеш сабе сам у першую чаргу, бо ён атрымоўвае эмоцыі ад нас, ён атрымоўвае сігналы ад нас, і калі мы яму не так гэта ўсё падаем, то ён вучыцца розным рэчам, але не тым, што трэба. Ну вось гэта трэнінгі, на пляцоўкі, кудысьці там па бервяню хадзіць, вось такое патрэбна рабіць? Дай лапу. Гэта абавязкова патрэбна, каб умацаваць нервовую сістэму сабакі і зрабіць яе больш устойлівай. Калі гэтага мы не робім, то ён тады пачынае разумець, што ў мяне ёсць праблема,
і я не ўпэўнены, і я не ведаю, як сябе паводзіць нават з гаспадаром. І тады гаспадар павінен, вось мы робім агульныя такія заняткі на пляцоўках, калі шмат сабак, і тады яны становяцца больш спакойнымі, менш разгублівымі і пачынаюць звяртаць тады ўвагу на гаспадара і адчуваць з ім сябе ўпэўнена. А вось ёсць такія сітуацыі, ведаеце, калі вось сабака, ён ходзіць на гэтыя трэнінгі, ён там прыгае нешта, нейкія каманды робіць, але дома, напрыклад, там самі гэтыя людзі ў сям'і, яны там актыўна, вельмі актыўна камунікуюць, нешта там, нехта крычыць, нехта бегае, маленькае дзіця бывае. Вось тады сабака, калі ён трэніруецца нармалёва, а пасля дома такі вось актыўны вэрхал, ці гэта неяк на псіхіку цісне? Так. Ён павінен зразумець, што ёсць правілы ў хаце, і што людзі іх выконваюць усе. Бо часамі бывае так, што мужчына ў хаце здае правілы, а дзяўчына пачынае, ну, то, што яму ты робіш, ты неяк так гучна яму гаворыш, ты можаш зрабіць яму крыўду, ты там, божачкі, ён... Не, павінен спакойна. Бо калі адзін дае эмоцыі, другі робіць спакой, і потым усе адчуваюць сябе дрэнна, сабака, да вы паміж сабой не можете робіць. Што вы ад мяне хаціце? Так. А з якога ўзросту лепей пачынаць выхоўваць? З самага маленства, але ж як гэта магчыма, калі там, ну, такі папі вось ходзіць, ну, як яго дрэсіраваць? Ну, не. Самае галоўнае, это прызвычаіць сабаку да асяроддзя. Бо заўсёды людзі разумеюць, што трэба адразу каманды сядзець, бо гэта можна навучыць за адзін дзень. За адзін занятак, там, 4-5 камандаў ён будзе, можа, памятаць да канца жыцця. Але самае галоўнае прызвычаіць яго да асяроддзя. Глядзі, бо ён свой свет успрымае праз нос і вушы, што ёсць такія запахі, шмат трэба для чаго прызвычаецца. Нават тут ён заўсёды пачынае разумець праз нос. То, што мы... А мы для нас што? Мы ж не чуем так, як ён. Бо ён вельмі такі чутлівы, і ён разумее ўсё па-свойму. Трэба хадзіць з ім у торговыя цэнтры, больш хадзіць па вуліцы, прызвычаіць да людзей, каб не было такого які файны, і ён адразу і эмоцыі паплылі. Каб гэта было кантралявана і асэнсавана з стараны чалавека. А калі вось прыходзяць госці, у нас заўсёды ёсць Дзяніс, які да ўсіх пёсікаў, вось любы сабака, гэта ягоны сябр, вось такі персанаж, які і на калені стане, і нешта там памацае, і нешта пагуляе. Ці гэта для сістэмы выхавання, якая ёсць дома? Ці гэта не перашкода, калі вось чалавек парушае гэтыя правілы, якія ёсць дома? Это часцей бывае такая асноўная праблема, што прыходзяць госці, і гаспадары заўсёды адчыняюць дзверы і паказваюць, паглядзіце, у нас ёсць сабака, і ён пачынае дурэць. Што робіць госць? Ён прыйшоў, аддаў гэтыя эмоцыі, сабака атрымаў, і потым. Што рабіць з гэтым? Я не ведаю, і пачынаю ўсіх даставаць. Калі ён пераўзбуджаны, тады што ён зробіць? Чалавек аддаў некантралявана, бо хацеў атрымаць некую там ласкі, бо ён прыемны, такі, яго як пагладзіць, бо ён, ну, суперпес, так? А ў выніку атрымоўваецца, што мы свае эмоцыі некантралявана далі і не навучылі яго самым галоўным застанавлівацца. Стоп. Як у машыне павінна. Націснуў на кнопку, машына выключылася. Тое самае павінна навучыць сабаку. Гэта асноўна і галоўнае, што трэба зрабіць сваім уладальнікам, каб не было з гэтым праблем. А гэта дакладна каманда, ну нібыта мы ведаем там апорт, які яшчэ, я не ведаю, фас. Прости, Господи. Гэта слова, якое... Гэта слова як каманда, ці гэта слова, калі я, напрыклад, могу сказаць «ціха», і ён разумее, што ў нашай камунікацыі гэта тое самае слово. Для сабакі яны ж паміж сабой як размаўляюць? Это мова цела і гучныя гукі. Гэта заўсёды лай ці, можа быць, які рык, так, і паказваць зубы. І што атрымоўваецца в этом выпадку? Мы павінны зрабіць рэзкі рух у бок сабакі, ці зрабіць такі звук, ці эй. Тады ён гучны для яго, і ён тады пачынае разумець. І калі мы не рухаемся, стаім сабе спакойна, ён тады разумее, нешта ўпэўнены даў сігнал, хіба я раблю нешта не тое. Мне трэба супакоіцца. Супакоіўся, мы тады вот так добра. А гэта працуе толькі з тым, хто з'яўляецца хазяінам, ці гэта ўсё ж такі гаспадаром гэтым, ці гэта можа спрацаваць з чужым чалавекам, калі я іду па вуліцы, напрыклад, сабака гэта нешта робіць тое, што там мне не падабаецца, я так і ён. Таксама разумееце людзі, бо мы аднолькава працуем, наша нервовая сістэма, як у сабак, так і ў чалавека. Таму, калі хтосьці падходзіць і цяне рукі, можна таксама зрабіць, і зразу чалавек зразумее, што ой, мне тоже нехто хоча пагладзіць. Таму лепей высунуць руку. Пачакайце. Вы хацеце падласкаць сабаку? Добра.
моментик. Мы даем ему запакоиться, даем смачак человеку, каб ён мог его пачаставаць. І гэта было нармальна, але падкантрольна з стороны гаспадара. Слухай, а вось усё, што ты казаў, гэта датычыцца усіх парод сабак? Ці ёсць некаторыя як байцовыя асобныя пароды, службовыя, так. Тут есть такі момант, што у гэтых парод, якія павінны ахоўваць, якія павінны больш прыстасаваныя да службы, у іх больш узбудлівая сістэма, яны па-іншаму троху разумеюць, і з імі трэба інакшы падход. Але аснова яна тая самая. Сігналы павінны быць канкрэтныя і дакладныя. Я ўсё ж такі зраблю. Селфі? Мабыць, вам дапамагчы, хлопцы? Не, я сам. Зараз яны дамовяцца. Мы самі. Так. Команда селфі. Катя, ты працягвай. Селфі. З намі быў шаноўны спадар Пернік. Вось мы бачым яго зараз. А таксама кінолог Сергей Велічка. Дзякуй вам вялікі. У нас і робіцца нейкі цуд, і адбываецца. Прыходзьце да нас часцей, калі ласка. І прыводзьце Перніка. Нам вельмі прыемна прыгажосць. Нам вельмі прыемна. У мяне таксама, вы разумееце, мы працуем вось з кінолагам Сергеем, каб мой сабака таксама быў добра выхаваны. А мы пакуль паслухаем музыку. Рабіце гучней, гэта дазваляецца. Усяго мала прасная страва, пацаладжальнік можа натрымайся, пакуль не досыць, або жыцці жыццю трывожана. Ды та чорта сінгулярнасць, усё адначасна нічога. Хай будзе пам, а што апасля мы танчым на ўсюх у тебя, да. Рушанец першы, другі, толькі, на жаль, не ў трэці. Мы прачнёмся іншымі, праўда, толькі зноў на пачатку. З паляўнічых і спіральнікаў да вегетарыянства. Хай будзе пам, а што апасля мы танчым на ўсюх у тебя, да. Жалобы, езуня звісае ўніз галавой. Табе так пасуе чорная сукня, цябе стварыў Бог, каб была удавой. Каджіма, invents you to be my bridge baby, святая ікона ў стылі дада. Я буду з табою танцорам на свяце, дзе гора, не гора, бяда, не бяда, дэкадансавы дэнс. Поту пясочак, хайносам кроту бензін нашай ночы. З глузду зляцелі, ареш дурачкі, рэйс без пасадкі, ніхто не саскоча. Які ў нас курс, а што ідзеш воўча? Суддзя ад краю, інакш прыйдзем мы. Больш чым каханкі, менш чым сябры. Гары, ну гарам, гарам, гары. Тут спопила наша спаленных телов, на теплых устойчив сидели. Душа, ну что не стал на крыло, затанцевался и выползал. Храм твое тело, я тонете холод одной, и ничто не шкода. Хай будзе пам, а што апасля мы танчым на ўсюх у тебя, да. Беды адганяем, звяртаемся да сусвету з просьбаю пра светлую будучыню. Калі хочаш змяніць будучыню, пачынай развіваць сябе, калі ласка. Упэўненая, што тады шматлікіх праблемаў можна пазбегчы. І для гэтага трэба быць культурнымі людзьмі, як кажуць. Мабыць, нейкія культурныя падзеі вы нам прапануеце, шаноўны спадар Валерык. Шаноўная спадарня Кацярынка. Кацярынка. Ёсць у нас файныя падзеі на наступным тыдні. Вядома ж, пачнем адразу з панядзелку, чаго цягнуць 8 верасня. Гэта не толькі дзень там салідарнасці журналістаў міжнародных для беларусаў, гэта вельмі значная дата. Гэта дзень беларускай вайсковай славы, што, праўда, азначаецца цяпер неафіцыйна, але хто ведае, як будзе далей.
Гэта свята азначаецца штогод у гонар перамогі ў знакамітай бітве пад Воршай, якая адбылася 8 верасня 1514 года, і ў якой нашыя продкі разграмілі амаль утрая большае маскоўскае войска. І гэта адна з найбуйнейшых бітваў у Еўропе 16 стагоддзя. Яна адбылася на паўночным усходзе ад Воршы на рэчцы Крапіўна. Менавіта таму шмат гадоў неабыякавыя беларусы збіраліся менавіта на крапівінскім полі, каб ушанаваць памяць продкаў. Ну, але ж, вядома, святкаваць дзень беларускай вайсковай славы можна дзе заўгодна, бо слава, асабліва наша беларуская, на межаў не мае. Але, спадарства, акрамя гэтага, што ў нас ёсць цікавага? Ну, напрыклад, у парку гісторыі Сула 13-14 верасня адбудзецца грандыёзны дранік фэст, у часе якога арганізатары абяцаюць прыгатаваць самы вялікі ў Беларусі ажно 2-метровы дранік і пачаставаць ім усіх наведнікаў фэсту. Таксама будуць спаборніцтвы, там хто хутчэй абярэ бульбу, надзірэ яе на тарцы, спячэ на вогнішчы, ну і яшчэ пройдзе квест «Бульбяныя цікавасці». Трэба будзе адшукаць бульбіны, схаваныя па ўсім парку, адказаць на пытанні, напрыканцы, вядома ж, атрымаць падарунак. Карацей, будзе цікава і смачна. Бульбяныя дыяменты. Ну, я зразумела, што гэта ўсё павінна быць самае вялікае. Самае вялікае. Самае вялікае. І напрыканцы, літаральна адным сказам, дзень горада, які 13 верасня азначае Менск, сёлета беларускай сталіцы спаўняецца 958 гадоў. Менавіта таму з усёй праграмы Дня горада асабіста я параю наведаць фестываль гістарычнай рэканструкцыі «Менск старажытны», які пройдзе ў зялёнай зоне на праспектах Пераможцаў і Машэрава, і удзел у якім возьмуць больш за 500 рэканструктараў. Вось такія справы. Дзякуй вялікі. Ведаю яшчэ адно вельмі культурнае месца. І адразу давайце-ка адпраўляемся ў майстэрню да Кацярыны Ваданосавай. Я Ганна Барбара. Моя маці Барбара Схаткевічаў. Бацька Базыль Копец, наваградскі кашталян. Герб роду, з якога я паходжу, Копец, мае 3 скрыўленыя нажы на паламяным тле і нашлемнік з пёрамі паўліна. Старадаўні герб, ганаровы, адзін з самых старых у Рэчы Паспалітай. Носьбіты яго пакрывалі сябе неўміручай славай, калі яго насілі мужчыны. Пра мяне ж гісторыя захавае няшмат. Я застануся для нашчадкаў толькі другой жонкай вялікага гетмана Паўла Яна Сапегі, мачахай 2 дзяцей і маці 8. Не застанецца маіх выяваў, не застанецца дзённікаў і вершаў, не застанецца нічога, акрамя імені. Напэўна, ніхто не ўзгадае мяне ані ў малітвах, ані ў кнігах. Але я была і стала сведкай і сучасніцай крывавых, гераічных і лёсавызначальных для гэтай зямлі падзей. Я распавяду вам пра сваё жыццё, а таксама узгадаю пра дзень, які назаўсёды адбіўся ў маёй памяці 3 ліпеня 1660 года, дзень вызвалення Менска. Я ведаю, што для вас гэтая дата таксама шмат значыць. Вы нават святкуеце яе як свята, бо ў гэты дзень, у часы іншай вялікай вайны, якую вы называеце сусветнай, войскі выбілі нямецкіх акупантаў з гораду. Але, калі вы паслухаеце маю гісторыю, то даведаецеся, што 3 ліпеня стаў вельмі важным днём для Менска і ў іншай вайне паміж Маскоўскім царствам і Вялікім княствам літоўскім. Вось так яно і было. Але гэта недакладна. Гэтую прыгажосць убачым у першым выданні новага сезону «Ніткі зоркі» 17 верасня. А яе, вось гэтую прыгожую аўтарку, ужо цяпер вітаем у нашай студыі. Вось яна, стваральніца гістарычных і традыцыйных строяў, музыка, літаратурная дзеячка, легенда Кацярына Ваданосава. Вітаем! Новы сезон ужо распачаўся. Так. Новы сезон «Ніткі зоркі» і асноўны фокус – гэта
гістарычныя персанажы Так. і жаночы строй. Не абавязкова. У мяне будуць і мужчынскія, але праблема ў тым, што паколькі я шыю сама дома, то прасцей за ўсё мне мераць на саму сябе. Але перыядычна мне пад рукі трапляецца мой муж, і я магу яго злавіць і штосьці на яго там прымерыць. Бачым у сеціве заўсёды. На жаль, строю мужчынскіх менш, чым жаночых, але я буду спрабаваць выправіць гэтую недарэчнасць і перакос. А колькі адзінак ужо ў тваёй калекцыі? Вось зараз у мяне будзе выстаўка і... Выстаўка? Так, 4-я па ліку. І там будзе прадстаўлена 19 строяў маёй работы поўных, але гэта не цалкам мая калекцыя, якой я валодаю на сённяшні момант. Ну, агулам тое, што можна рэпрэзентаваць без згрызоту сумлення, 19 камплектаў. Дарэчы, нагадаю, у якім горадзе, калі можна будзе гэту выставу наведаць? У мяне будзе выстаўка у Бельску-Падляскім, у самым цэнтры, у ратушы. Там ёсць музей абодвух народаў. Яна ўрачыста адчыніць свае дзверы 11 верасня, а 18 гадзіне будзе і мой канцэрт, і аўтарская экскурсія. І будзе цягнуцца ажно да самога Новага года. То бок, калі раптам у кагосьці ёсць імпэт і жаданне, то наведаць яе можна яшчэ цягам некалькіх месяцаў. Слухай, а кажуць, што ў беларускай гісторыі не так много захаваных беларускіх жаночых вобразаў. Ну, насамрэч, гэта Дзе ты гэта праблема. знаходзіш? І як? Ой, гэта асобная гісторыя. Напрыклад, вось зараз я бачыла на экране быў кавалак аднаго з выпускаў. Так вось, каб пабудаваць сцэнар на гэты выпуск, мне спатрэбілася залезці, напрыклад, у арыгінальныя метрыкі 17 стагоддзя. Дзякуй Богу, што у мяне ва ўніверсітэце быў такі прадмет, які называўся палеаграфія. І я трошачкі ўмею чытаць старадаўнія рукапісы. Але каб знайсці жаночага персанажа, які бы пасаваў пад канкрэтны зроблены мною строй, пад канкрэтную эпоху, і каб вакол яго можна было бы зладзіць вось сапраўды гэтую дзею, трэба вельмі пастарацца. То бок, в прынцыпе, каля 8 гадзін у мяне сыходзіць на тое, каб знайсці матэрыялы. Не ведаю, вот зараз была серыя пра... Будзе яшчэ серыя пра Ігната Буйніцкага мы здымалі. Так трэба было прачытаць манаграфію, падняць крыніцы не толькі беларускія, але і польскія, літоўскія таксама. І вось спачатку ты дзень шукаеш, а потым яшчэ дзень пішаш, каб яно ўсё, вось гэты пазл, ён мусіць склацца, а ён складаецца з вялікай колькасці адзінак, вось гэтых вось маленькіх кавалачкаў. То бок, Кацярына магла б ужо як доктарскую дысертацыю, як гэта ж навуковая праца, то бок ты робіш гэтую навуковую працу і робіш з гэтага прадукт, контент, матэрыял, ад якога мы ўсе... Кнігу выдаць. Я думаю, у гэты бок, так. Я думаю. Гэта праца, якая павінна быць вось не толькі на экране, але, падаецца, і застацца яшчэ нашчадкам. Я так разумею, вось гэтая кашулька, гэта таксама ты сама зарабіла? Ну, не толькі, і спадніцу таксама, ввогуле, пояс. Все тое, што вы бачыце, акрамя красовак і шкарпетак, напэўна. Гэта мая ручная праца, так. Ну, ты ўжо пайшла па гэтаму шляху, што ўсё-такі ты гэта ўмееш, таму апранаць. А няма вось, дарэчы, ідэю, мабыць, нейкую калекцыю зрабіць для, тыпу, дзяўчын тыпу мяне, якія гістарычныя строі насіць пакуль не могуць, але, мабыць, нешта такое вось каля... Я бы з радасцю, але праблема ў тым, што мне бракуе часу. Каб зрабіць сучасную калекцыю, трэба валодаць некаторымі навыкамі і уменнямі, якіх я, на жаль, не маю. Напрыклад, быць самому сабе маркетолагам, шукаць, я не ведаю, мадэляк. Я спрабавала арганізаваць гістарычнае дэфіле і пацярпела фіяска, таму што трэба каманду. Каманды ў мяне няма, я сам з вусам. Я працую сама дома, седзячы, і мне не патрэбны, па сутнасці, ніхто для натхнення імпэту. І таму, канешне, з сучаснай вопраткай ёсць вось менавіта гэтыя арганізацыйныя кшталту праблемы. То бок, спадарства, мы шукаем каманду. Калі вы жадаеце выглядаць як Кацярына Ваданосаў, ну, у гэты хаця б час. Вы зайдзіце на яе старонку ў Інстаграм, паглядзіце. Напішыце ёй, што вы вось можете арганізаваць паказ, арганізаваць гэта закройку і вось усё гэта. Мне падаецца, гэта стартап. Сёння мы размаўляем пра стартапы таксама з гледачамі. Кірыл Волошин.
Таму, калі ласка, мы Нарэшце, жадаем перед стартап, волосам. які будзе пабудаваны яшчэ і на гістарычнай каштоўнасці. Дарэчы, пра каштоўнасць я хацела яшчэ спытаць, а гэтыя крыніцы, яны, ты, не ведаю, в інтэрнэце іх бераш, ці гэта трэба паехаць кнігу, пашукаць, гэта ж нейкія архівы не ўсім дасяжныя? ці як? Безумоўна, у архівы, асабліва беларускія архівы, я зараз не магу патрапіць, і гэта мой вялікі боль. Плюс я не магу паглядзець ужывую на тыя артефакты, якія засталіся ў Беларусі, напрыклад, на беларускія традыцыйныя строі. Я толькі магу вось сапраўды праз інтэрнэт. Але, па-першае, у мяне ёсць вялікая бібліятэка, якую я перавезла. Вось, напрыклад, стаіш каля паліцыі, глядзіш на яе і думаеш: о, манаграфія пра Ігната Буйніцкага, аўтарства Владзіміра Нефёда. Зраблю выпуск пра Буйніцкага. Вось. І, па-трэцяе, у мяне шмат сяброў-гісторыкаў. Я сама па адукацыі гісторык, і вось гэтых сувязяў, у прынцыпе, мне хапае. Хаця, безумоўна, часам бывае даволі складана. Вось, напрыклад, той выпуск, пра які я толькі што ўзгадвала, пра Ігната Буйніцкага. У мяне там строй жаночы. І, адпаведна, мне трэба было вакол трупы Ігната Буйніцкага, вакол пэўнага жаночага персанажа, рэальнай удзельніцы гэтай трупы, пабудаваць увесь сінопсіс, увесь сцэнар. А пра жанчын, якія ўдзельнічалі ў спектаклях Буйніцкага, засталося вельмі мала звестных. Ну, хіба цётка. Але пра цётку я не здыму выпуск, таму што ў мяне касцюма цёткі няма. І, адпаведна, мне трэба было ўзяць адну жанчыну і вакол яе будаваць усё. А пра яе вобмаль звестак. І вось сапраўды мне трэба было залезці ў літоўскія нават крыніцы. Я даведалася, што гэтая жанчына працавала ў Вільні, у вязальным цэху на вуліцы Свентаерскай. Я думаю, што за вуліца Свентаерская? Няма такога слова ані ў польскай, ані ў беларускай, ані ў літоўскай мове. Мне прыйшлося лезці ў мапы пачатку 20-го стагоддзя і даведацца, што гэтая вуліца Свентаянская, а ў крыніцы была проста абдрукоўка. Неправільна напісалі назву. То бок гэта сапраўды вельмі глыбока. Я кожны раз капаю, і я не магу паграшыць супраць ісціны. Калі я кажу, што, напрыклад, вобшук у кватэры Ванды Лявіцкай і Язэпа Лёсіка цягнуўся з 10 раніцы з 10 вечара да 6 раніцы, то гэта так і ёсць. Гэта падмацавана ў крыніцах. І я тады толькі магу гэта ўключыць в свой сцэнар, сцэну вобшуку. Зразумела. Гэта журналісцкая праца яшчэ. Да, І даследчыцкая, навуковая. Слухай, а нам кажуць, вось, што не Катя Ваданосава ў новым сезоне будзе весці праграму. Так, што за навіны, Не, ну такое. Ну, я ведаю. Ёсць такая мулька. Насамрэч, у гэтым сезоне я спрабую будаваць сцэнары ад асобы гістарычнага персанажа. З тваім тварам? Так. Але ж гэта не ты. Але ж у строі і ў вобразе. І гэта яшчэ больш складана, таму што ў папярэдніх сезонах я магла проста ісці па вуліцы ў сучасным цывільным строі і казаць: а вы ведаеце, што на пачатку 20-го стагоддзя ў градзенскім там краі было 137 тэкстыльных мануфактур, штосьці такое. А зараз я не магу так сказаць, мне трэба казаць: я Ванда Лявіцкая, у мяне муж Язэп Лёсік, і я нашу тое-тое. То бок я ізноў жа чарговы раз сябе трошки абмежавала, але паглядзім, што з гэтага выйдзе. Цікава, слухай, цікава. Гэта вось все пра Кацярыну Ваданосаву. Яшчэ я хочу дадаць пра яе, ну што. Я запытаць хацеў. Слухай, вось гэта традыцыйны строй. Гэта стылізацыя. Стылізацыя. Добра. Але ж, калі я заходжу на твою старонку, я бачу, ты князёўна. Ты, я не ведаю, як называюць. А ты кажы, вось, у прыгожым гістарычным... Што больш цябе цікавіць? Вось традыцыйныя строі ці вось князскія ўсе гэтыя прылады? І тое, і тое. Ведаеце, я чалавек, які... Вельмі складаныя там. Так, і гэта вельмі класна, мне падабаецца. Мне вось кожны раз, кожны выклік, гэта для мяне радасць. Я не люблю тое, што падабаецца ўсім. Ведаеце, гэта такі нейкі трошачкі дзіўны нонканфармізм. Я зараз назіраю захапленне беларускай менавіта традыцыйнай культурай, традыцыйным строем, і таму я свядома спрабую адысці ад традыцыйных строяў і паглыбіцца ў бок гістарычных строяў, таму што шляхецкая гісторыя, нават магноцкая гісторыя, гэта ўсё нашая гісторыя. І яно вельмі моцна
узаемна павязана. Калі я кажу, напрыклад, пра калінкавіцкія крызы, такія каўняры на традыцыйных калінкавіцкіх кашулях, гэта водгалас, гэта адгалосак тых самых крухмальных каўняроў пачатку 17 стагоддзя, вось такіх як жорны ад Еўрапейскія вось гэтыя. Таму што калінкавічы знаходзяцца на землях радзівілаў, а радзівілы акурат вельмі моцна развівалі гэты рэгіён, і прысутнасць радзівілаў там вось такім вычварным чынам адбілася на беларускім лакальным традыцыйным строі. І таму для мяне няма вялікай розніцы паміж тым і гэтым. Усё цікава. І ўсё займае шмат часу. Традыцыйны строй, ён складаны па вышыўцы, складаны па дробнай працы, але не складаны па матэрыялах, таму што гэта лёгка набыць, саткаць. А гістарычны строй – гэта іншыя складанасці, іншыя выклікі. Гэта іншы крой. У мяне няма лекал, па якіх я шыю. Мне трэба пералапаціць цэлую кучу крыніц, у тым ліку музейных, у тым ліку фотаздымкаў, у тым ліку пісьмовых крыніц, каб зразумець, а як яно ўсё працуе, як яно ўсё ўладкавана, як гэта пашыць. Катя, кнігу чакаем. Я б слухала і слухала. А у вас ёсць нагода Кацярыну Ваданосаву, яе гераінь, яе ідэі бачыць у ніткі зорцы. Вось гэта хутка вас чакае. Дзякуй вялікі. А мы рушым далей. Кацярына Ваданосава. Я вось магістр тэалогіі, але ў мяне ад усіх гэтых баляславаў галава пухне. Бо ў Польшчы адныя баляславы, казіміры і мешкі не маглі нейкія больш яны арыгінальныя імёны прыдумляць. Не, ну слухай, у гісторыі Русі поўна Владзіміраў, у гісторыі Францыі якіх-небудзь Генрыхаў. Это нармальная справа для шматлікіх еўрапейскіх манархій. Ну, лічылася, што з іменем пераходзіць частка суперсілы валадара. Таму наступных там дзяцей і унукаў называлі імёнамі дзядоў. І оно так і вядзецца. І тут адзіны шанец даведацца нешта канкрэтнае пра канкрэтнага чалавека. Тады ты яго ні з кім не зблытаеш. Ладно, зразумела. Але за Баляслава Храбрага чаго ты ўчапіўся? Ну, Баляслав Храбры гэта як, ну не ведаю, як у гісторыі Беларусі Усіслаў Чарадзей. Это не самы першы вядомы князь, але вельмі важны, без якога, ну, нічога не адбылося, можна і так сказаць. Яны, дарэчы, з Усяславам жылі прыблізна ў адзін час. І Баляслав вельмі важны для гісторыі Польшчы, пры гэтым ён крыху звязаны з гісторыяй Беларусі. Таму мы пра яго сёння і пагаворым. Кіруемся на Познань. Летапісная гісторыя Польшчы пачынаецца з князя Мешкі I. Ён першы дакладна вядомы гістарычны валадар гэтых земляў. Народная традыцыя выводзіць Мешку ад легендарнага земляроба Пяста, які нібыта жыў на Познаншчыне ў 9 стагоддзі і па супадзенні таямнічых абставінаў стаўся заснавальнікам цэлай княскай дынастыі. Мешка з'явіўся ў крыніцах дзесьці ў 960-х гадах як амбітны палітык, які праводзіў актыўную дзяржаўную палітыку і аб'ядноўваў разрозненыя славянскія плямёны на вялізнай тэрыторыі, ад Кракава і да Познані. О, я памятаю, князь Мешка I хрысціў Польшчу. Ну, дарэчы, польскія гісторыкі зараз крыху з гэтым спрачаюцца, таму што Мешка хрысціўся сам. Ён не дайшоў да хрышчэння цэлай Польшчы, яго яшчэ рэсурсаў не было. Але ён паспеў шмат чаго зрабіць. Ён там цэнтралізаваў дзяржаву, далучыў новыя землі, але ведаеш, што ён самае галоўнае зрабіў? Што? Ён, як кіраўнік дзяржавы, змог падрыхтаваць сабе наступнікаў. У яго было некалькі сыноў, і вось адзін з гэтых сыноў быў якраз Баляслав Храбры. Так што хопіць тут жаваць, паехалі на Гнезна, пакажу табе. Паехалі, хутчэй даедзем, хутчэй вернемся. Новы праект Цімоха Акудовіча і Віктара Шукіловіча «Сармацкі вуз». Глядзім на Белсаце ў панядзелкі ад 20:45. Што цікавага, там пішуць там у каментарах стартапы, народныя строі, што-небудзь. Ой, на ўсё рэагуюць. Сёння так хваляць, і вас хваляць, і праграмы хваляць. А чаго? Ну, сам не ведаю чаго, не тлумачаць. Наконт стартапаў, ну, толькі некаторыя. Стартап для таго, каб не было войнаў, дыктатураў, карупцыі.
з дзяцінства ўсім прывіваць чалавечнасць і павагу адзін да аднаго. Гэта не стартап, Гэта не- Ну так, але не піч. Але сама ідэя-то якая? Ідэя великолепна, але трэба распрацоўваць ужо далей рэалізацыю. Добра, наконт таго, што распрацавана сідар з бярозавіка. Вось. Гэта быў Да, выдатны стартап. А я таксама там трошки узгадываў, напрыклад, вось памятаеце Сымбальбай. Можна таксама сказаць, што Сымбальбай, так, стартап, таму што вось усю гэту нацыянальную вопратку сідар з бярозавіка, ён жа існуе, не? Так, яго нават экспартуюць у Адзіночныя Штаты Амерыкі. Ну а чаму не? Ну, але калісьці быў, што яшчэ? Добра, яшчэ вось напрыканцы яшчэ згадаем Фло, выдатны беларускі стартап, который показывае, што беларуская клапоціцца пра жаночае здароўе і разумее важнасць планеты. Які паказвае, калі не трэба чапаць жанчыну, калі трэба проста прынесці ёй ежу. А чого ти на мене глядзіш? Таму што трэба разумець, як выкарыстоўваць Я заўсёды прыношу табе ежу. Ніколі не чапала. Я ніколі не чапала. Я табе веру. Лайк, так, што яшчэ? А то зараз уже... Ну, гэта было самае галоўнае, але мы там кінуліся ўжо ва ўспаміны. Мне, напрыклад, прыгадалася, што World of Tanks, так. Там нават у адной зімовай лакацыі ёсць мелодыя Купалінкі. Я вось памятаю, вельмі любіў. Тут, ведаеце, трэба разумець, калі вось гэта напрамак бізнесу і ідэя, якая нам падабаецца, ці стартап. Стартап — гэта ўсё ж такі тое, што чаго не было, тое, што вырашае шмат праблемаў, тое, што... Ну, вось гэта як раніца з Белсатам, ведаеце? Ну, вось мне, напрыклад... Гэтага раней не было, а зараз яно па выходных ёсць, нядзелю і суботу раніца з Белсатам вырашае некаторыя вашы эмацыйныя праблемы. Як вам? Падабаецца? А, запітчыла, так запітчыла. А што стаім? А што маўчым? А хто зараз атрымае інвестыцыі? Я ведаю нават адкуль грошы ты возьмеш. Дзякуй вялікі, дзякуй, шаноўнае спадарства, што былі з намі. Валер Руселік, Дзяніс Дудзінскі, Кацярына Раецкая. Вельмі вас любім і чакаем на наступным тыдні. Дзякуй, пішыце каментары, стаўце падабайкі. Новы восеньскі сезон на Белсаце упершыню ў новым фармаце з чаканымі прэм'ерамі і вялікімі неспадзяванкамі. Наша марка — якасная і аб'ектыўная інфармацыя па-беларуску. Заўсёды там, дзе нешта адбываецца. Галоўная падзея гэтай восені. Нехта вяртаецца.